Гэты час для супрацоўнікаў інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету асабліва напружаны. З 20 сакавіка ў Беларусі абвешчана забарона на лоўлю рыбы. Выключэнне на один кручок і толькі з берага. А пытанне рыбакоў сведчыць. Аб нерасце ведаюць усе, але жаданне парушыць забарону у асобных жыхароў вобласці ўсё ж таки ўзнікае. За время проведения специальной операции «Нерест» в Гомельской области выявлено более 57 нарушений правил любительского рыболовства, в том числе 2 нарушения с признаками уголовно наказуемого деяния. Изъято более 400 запрещенных орудий рыболовства. Как правило, это сети общей длиной более 15 километров. Гамельчаніна Вадзіма інспектары сустракаюць на сужы. Заўзятым браканьерам яго назваць нельга. Кажа, што сеткай карыстаецца рэдка. Звычайна яна захоўваецца на дачы. Хоць за сам факт яе наяўнасці таксама прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Дарэчы, штраф за незаконную лоўлю рыбы складае ад 10 до 30 базовых велічынь. Плюс кампенсацыя шкоды, нанесенай прыроде. Кто-то сам делает сети. У меня осталось от деда. Решил вот попробовать поймать что-нибудь. О запрете знал, что сейчас нерест идет. Ну так вышло. Атрыманы улоў браканьеры звычайна пакідаюць сабе. Іншыя рэалізуюць яго знаёмым. Прычым карыстаюцца парушальнікі не толькі сеткамі. Некаторыя способы здабычы інакш як варварскімі назваць нельга. Разные есть нарушители, есть, которые занимаются незаконной добычей рыбы, запрещенной орудием, как сетью. Такие есть запрещенные орудия, как жаки, нереты. Вот. Ну, а также еще, как у нас показывает практика последняя, у нас есть такие нарушители, это как живодеры, мы их называем по-простому. Это которые люди борят рыбу за любые части тела. Аперацыя «Нераст» працягнецца да 18 мая уключна. З 19 забарона на лоўлю будзе знятая. Дарэчы, у вадаёмах Беларусі жывуць больш як 60 відаў рыбы. Олег Сенцюроў, Ганна Кустачова, Валерий Хапанько. Телерадиокомпания «Гомель».